Падчас выступленняў ансамбль сябры, акрамя запланаваных кампазіцый, выконвае песні па заяўках гледачоў. Гэта традыцыя калектыву, якую не парушылі нават пры пустой зале. На здымках канцэрта «Удзячныя вам» дапамаглі соцсеткі, дзе прыхільнікі ансамбля загадзя напісалі свае пажаданні. Выступленне ў рамках акцыі «Майстры культуры ветэранам» для сяброў першае за 2 месяцы. Что мы чувствуем? Как будто первый раз. Вы знаете, так давно не выступали, так давно не собирались. Конечно, это не то, что со зрителем. Но я вам скажу, дорогие друзья, мы ощущаем вас по ту сторону экрана. И поэтому аплодируйте, танцуйте, пойте вместе с нами, потому что пройдет какой-то промежуток времени, я надеюсь, небольшой. И мы будем снова встречаться с вами, снова будем петь наши новые песни, будем петь знакомые песни, будем, как поется в нашей песне, гулять, ты гулять. На канцэрце выступіў унук Анатоль Ярмоленко-малодшы, унук народнага артыста, таксама Вікторыі Алешка. Прывітальнае слова ўзяў паэт Леонид Дранько-Майсюк, літаратар, супрацоўнічае з сябрамі з 80-х гадоў. Менавіта ён напісаў словы полькі беларускай, паляўнічага маладога і не толькі. Яшчэ адну кампазіцыю на верш Леонида Васильевича прэзентавалі падчас канцэрта. Песня называется «Пяшчотная сонейка рая». Там ёсць такія словы, дзе наша радзіма, там рай. Гэтыя словы зразумелыя будуць усім, таму што наша родная Беларусь – это сапраўды у вялікім нашым свеце райскі куточак. Выступленне ансамбля сябры – гэта частка сумеснага праекта «Беларусь-3» і Міністэрства культуры. Канцэрт «Удзячныя вам» глядзіце заўтра ў 22:40.